Дзіцячы погляд на фундаментальнае пытанне. Пераможцаў і прызёраў абласнога конкурсу дзіцячай творчасці ратаўнікі вачыма дзяцей узнагародзілі ў Віцебску. Рэгіянальны этап сабраў больш за 400 работ, малюнкі, плакаты, скульптуры, мадэлі пажарнай тэхнікі, а таксама літаратурныя творы. Удзельнікі ва ўзросце ад 7 до 17 гадоў прадэманстравалі свае таленты ў некалькіх намінацыях. Хлопчыкі і дзяўчаты падышлі да выканання работ арыгінальна. Кожны канкурсант скрозь прызму творчасці паказаў свой погляд на складаную і мужную прафесію ратаўніка. Я делала поделку неделю, помогала мне мама, а поделка про инопланетян. Они летели, и у них упала тарелка и загорелась. Спасатели им потушили. Мы начали делать эту поделку в сентябре. Нас заинтересовала тема, как начиналась вся эта пожарная деятельность. Мы долго изучали, думали, что будем делать, и решили сделать скульптуру в технике папье-маше. Различное количество тем – это и пожарная безопасность, и опасность перевозимых грузов, и использование пиротехнических изделий, и правила поведения на воде. Ну и, конечно же, самые яркие работы у детей – это работа о подвигах спасателей. Мы видим наивные детские работы, которые, наверное, глубоко где-то раскрывают действительно сюжетную линию, где видно, как людям страшно, как они боятся стихии огненной, какие подвиги делают пожарные, чтобы вынести людей из огня и ликвидировать пламя. Пераможцы і прызёры атрымалі дыпломы і падарункі. Лепшыя работы прадставяць паўночны рэгіён на рэспубліканскім этапе конкурсу, які пройдзе ў Мінску ў пачатку красавіка. Дарэчы, ён праводзіцца 27 раз. Праз розныя віды мастацтва таленавітыя школьнікі заклікаюць выконваць правілы пажарнай бяспекі і берагчы самае каштоўнае – чалавечае жыццё.